Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Ганна Кустачова. Глядзіце ў гэтым выпуску. Тэхналогіі ў рабоце. У Гомельскім раёне прайшоў выязны абласны семінар па жывёлагадоўлі. Мабільная медыцына на Гомельшчыне працуе 7 перасоўных фельчарска-акушэрскіх пунктаў. Святы час. Сёння ў праваслаўных вернікаў пачынаецца Пятроў пост. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Секцыі для кароў і лічбавыя прыборы для асемянення. У Гомельскім раёне прайшоў выязны аграсемінар. Старшыням райвыканкамаў і кіраўнікам профільных упраўленняў прадэманстравалі работу сельгастэхналогій у дзеянні і далі рэкамендацыі па іх прымяненні. Падрабязнасці далей у сюжэце. Першая кропка візіту – малочна-таварны комплекс «Бальшавік». Тут змяшчаецца каля 950 галоў. З іх каля паловы – асноўны статак. Усе цэхі вытворчасці падзелены на секцыі, каб пазбегнуць змешвання жывёлы падчас даення. Зразумець, да якой з іх належыць тая ці іншая карова, можна па колеры яе ашыйніка. Средний удой у нас по данному комплексу 15 литров на одну голову. Да, у нас каждая секция разбита на 56 голов, потому что на доильной установке за раз мы можем доить 28 голов. То есть, чтобы одна секция 2 раза прошла, и все, не было смешивания и так далее. Наступныя на чарзе перадавыя тэхналогіі гаспадарак. З дапамогай эндаскопа прасцей вучыць маладыя кадры штучнаму асемяненню. Акрамя зручнасці для аператара, прыбор адлюстроўвае гінекалагічныя захворванні жывёлы и повышая эффективность работы до 99%. Не только показывает о том, куда попадать шприцом и вводится шприц без ввода руки, которые многие говорят, что рука устает, да? Но и плюс тому, что шприц попадает туда, куда следует. Семя вводит. В эндоскоп оснащен еще и такой функцией, как сбрасывается цифровка, сбрасывается ветврачу, делается фотографии и, возможно, сразу же передача на телефон. Удзельнікі семінара таксама абмеркавалі тэхналогію закладкі сенажу траншеі, добраўпарадкавання жывёлагадоўчых аб'ектаў і захавання біялагічнай бяспекі. Праграма завяршылася пленарнай часткай падвядзенням вынікаў работы за студзень-май па кожнаму з раёнаў. По животноводству в целом валовая продукция сложилась на уровне 105,5%. Значит, 108,8% имеем по продукции выращивания в животноводстве. Это крупнорогатый скот, это выращивание свиней и птицы. Что касается молока, значит, по молоку с начала года у нас по производству молока 98,8%, немножко не догоняем прошлый год, но я думаю, что в течение месяца-двух мы должны выйти на положительную динамику. Прыярытэт гаспадарак зараз – аптымізацыя працэсаў кармлення, дакладнае выкананне тэхналогій і правільна выбудаваны рацыён. Першы намеснік старшыні аблвыканкама Дмітрий Петражыцкі даў даручэнне актывізаваць нарыхтоўку кармоў па ўсёй вобласці. Таксама неабходна паскорыць рамонты кормаўборачнай тэхнікі. Алеся Заяц, Ігор Марышченко, тэлерадыёкампанія «Гомель». У Гомельскай вобласці плануюць пашыраць магчымасці мабільнай медыцыны. Аўтапарк раённых бальніц папоўняць 13 перасоўных фельчарска-акушэрскіх пунктаў. Патрэба высокая, з імі можна аказаць якасную дапамогу максімальнай колькасці пацыентаў у самых аддаленых кутках рэгіёну. Аб тых, хто ўжо паспеў ацаніць перавагі паліклінік на колах, наступны сюжэт. Кардыяграма, ультрагукавая дыягностыка, вымярэнне ціску. Каб атрымаць медыцынскую дапамогу, жыхарам Якімаўкі зараз не трэба пакідаць сваю вёску. Раз у месяц па раскладзе на сельскую вуліцу заязджае перасоўны фельчарска-акушэрскі пункт. Оповещают нас все время по телефону. Тогда-то будем приходить. И кардиограмму, и кровь тут взяли. Тоже результат тоже на дом. Стацыянарнага ФАПа ў Якімаўцы ніколі не было. Ездзілі на прыём да суседзяў за 6 кіламетраў. З'яўленне мабільнага пункта ў аўтапарку Рэчыцкай райбальніцы стала сапраўдным выратаваннем для пажылых людзей. 4-й год, як ён курсіруе па маланаселеных вёсках, прымаючы за суткі больш за 20 пациентов. Один раз в неделю с нами выезжает акушерка. И желающие женщины могут приходить. Также у нас можно взять забор на вирус папилломы человека, что очень актуально сейчас. Вот, любая женщина может прийти. Тут прапануюць вяскоўцам прайсці дыспансерызацыю. Пры неабходнасці фельчар выпіша накіраванне да вузкага спецыяліста або выкліча хуткую. Практычны і добра абсталяваны комплекс стаў яшчэ адным крокам на шляху да даступнай медыцынскай дапамогі для кожнага.
То, что система здравоохранения пошла именно данным путем, это очень положительный результат. То есть, приезжая в населенный пункт, количество населения которого 50-20 человек, на месте можно получить качественную помощь, на месте можно пройти все необходимые клинические анализы, значит, провести необходимые диагностические исследования, ну и самое главное, конечно, получить те лекарства, которые выписывает медицинский работник. Усяго ў Гомельскай вобласці працуе 7 такіх мабільных медкомплексаў. За мінулы год яны здзейснілі больш за 1000 выездаў, падчас якіх фельчары прынялі 18,5 тысяч чалавек. Тацяна Піменёнкава пры падтрымцы СТБ. Сёння ў праваслаўных вернікаў пачынаецца Пятроў пост. Ён усталяваны ў гонар святых апосталаў, якія пасля спаслання на іх Святога Духа разышліся па ўсіх краінах з добрай весткай, знаходзячыся заўсёды ў посце і малітве. Адны людзі, слухаючы іх, паверылі ў Бога, іншыя ж азлобіліся і захацелі іх загубіць. Пятроў пост нагадвае вернікам, што галоўны вораг, як абвяшчае Евангелие, той, які караніцца ўнутры душы. Часта зноў ахрышаны забывае пра любоў да Бога і бліжняга і вяртаецца да ранейшых грахоў. Аб гэтай небяспецы і нагадвае пост. Ён служыць выхаванню волі хрысціяніна, так як у гэты час чалавек вучыцца падпарадкоўваць цялесныя патрэбы свайму духу, як гэта рабілі многія святыя. Сам Петров пост, он не строгий, как тот же Великий пост, который был сравнительно недавно. В этот пост можно вкушать и рыбу, пищу с маслом, как нам предписывает устав. Этот пост проходит легче, потому что уже сейчас лето и есть много растительной пищи, много ягод, фруктов, овощей. Пятроў пост пачынаецца праз тыдзень пасля Святой Троіцы. Таму кожны год дата яго пачатку розная. Завяршаецца 12 ліпеня, у дзень памяці хрысціянскіх пакутнікаў апосталаў Пятра і Паўла. У Гомельскім раёне прайшоў абласны злёт юных выратавальнікаў. На працягу 3 дзён за адзіную пуцёўку на рэспубліканскі этап змагаюцца 8 каманд. Хоць стаць лепшым не адзіная задача ўдзельнікаў конкурса. Галоўнае прадэманстраваць свае здольнасці і своечасова аказаць дапамогу тым, хто мае ў ёй патрэбу. Падрабязнасці далей у сюжэце. Десятиклассница другой житковецкой средней школы Валерия Коршек на областном этапе злёта юных выратавальнікаў пажарных упершыню. Для того, каб трапіць сюды, яе камандзе прыйшлося пераадолець спачатку раённыя, потым занальныя спаборніцтвы. Кажа, што вельмі жадае перамагчы, але ў любым выпадку асноўныя мэты ўжо дасягнуты. Когда-то в 8 классе мне предложили поучаствовать. И все, и меня затянуло туда. И с каждым годом все лучше и лучше. Здесь мы пополняем багаж знаний по правилам пожарной безопасности, которые потом очень-очень важны в жизни. Областным управлением МНС адзначаюць, у атрадах юных выратавальнікаў пажарных дзяўчын з кожным годам становіцца больш. І хоць пасля заканчэння профільнага інстытута ў баявых часцях яны не служаць, але адпаведныя рапорты да кіраўніцтва міністэрства рэдкімі не з'яўляюцца. Пакуль жа ў навучэнцаў спецыялізаваных класаў іншыя задачы. Бяспека жыццядзейнасці сярод дзяцей і дарослых. В работе с своими же сверстниками, с теми, с кем они находятся, там, проживают в подъездах, в жилых домах, они нам очень много помогают, даже во время учебы непосредственно в своих учебных заведениях, в школах. Злёт юных выратавальнікаў пажарных у Беларусі сёлета праводзіцца ў 26 раз. На жаль, у апошнія гады каманда нашай вобласці першае месца на рэспубліканскім этапе не атрымлівала. Але гэта значыць, што ёсць да чаго імкнуцца. На працягу 3 дзён пажарны кросфіт, дзе неабходна прадэманстраваць усё прафесійнае майстэрства, аказанне першай дапамогі і нават конкурс вясёлых і знаходлівых. Данное мероприятие дали мне много хороших друзей, новые знакомства, физическую закалку, я считаю, для мужчин это очень важно, и моральную закалку. Сёння фарміраванне ваенна-патрыятычнай накіраванасці існуюць ва ўсіх раёнах Гомельшчыны. Толькі па інфармацыі абласнога ўправлення МНС у рэгіёне зарэгістравана больш як 8 тысяч юных выратавальнікаў. Это дополнительное образование детей, это профориентационная их такая мотивация. И у нас эти клубы и классы работают только по заявлению детей и по тому, кому действительно
действительно это интересно. И последние годы развиваются клубы у нас, в том числе клубы МЧС очень активно развиваются. Дети много хотят знать, хотят участвовать. Это такой предметно-прикладной вид занятий. Прозвішчы маладых выратавальнікаў, якія будуць уключаны ў склад абласной зборнай, стануць вядомыя ў сераду. Правядзенне рэспубліканскага этапа злёта юных выратавальнікаў пажарных запланавана на восень. Олег Сенцюроў, Ганна Кустачова, Александр Чарнышевич, тэлерадыёкампанія «Гомель». Милые, потешные и часто выкликают у людей жаданне погладить. Вожики давно стали популярными героями городских парков, дачных участков и нават хатних коллекций. Особливо у апошніх гады жыхары Гомеля заўважаюць, што некаторыя млекакормячыя становятся менш дзікімі, падыходзяць бліжэй да людзей, дазваляюць сабе гладзіць. Аднак, нягледзячы на іх прывабны знешні выгляд і ўяўную бяскрыўднасць, гэтыя жывёлы могуць прадстаўляць сур'ёзную пагрозу для здароўя чалавека. Чаму не варта браць вожыкаў у рукі і чым яны небяспечныя, далей у сюжэце. Гамельчанка Паліна Вітошкіна не раз сутыкалася з вожыкамі. З самага дзяцінства дзяўчына разумела, што нягледзячы на сваю ласку, жывёла ўсё роўна застаецца дзікай і можа быць небяспечнай, бо нават самыя сімпатычныя прадстаўнікі прыроды патрабуюць асцярожнасці. Пока была маленькая, было огромное желание их погладить, пожалеть, но всегда знала, что они боятся этого, не хотелось их пугать. А потом, когда стала старше, оказалось, что их вообще трогать нельзя, потому что можно заразиться очень многими видами заболеваний. Это начиная какие-то обычные раны, и то, если ежики кусают, то это не просто раны, это рваные раны, которые будут очень долго заживать. Вожыкі носьбіты розных інфекцыйных захворванняў, якія могуць перадавацца чалавеку пры кантакце. Самае небяспечнае з іх шаленства. Перадача інфекцыі адбываецца праз укус жывёлы або пры кантакце з яго слінай, якая можа заставацца на іголках. Нават калі вожык здаецца бяскрыўдным і дае сябе пагладзіць, ён усё роўна застаецца патэнцыйным пераносчыкам небяспечных хвароб. Все ежи, без исключения, являются источником целого ряда так называемых природно-очаговых заболеваний. То есть это те заболевания, которые циркулируют в дикой природе, и при определенных обстоятельствах они могут передаваться людям. Тут огромный спектр заболеваний, начиная от бешенства и заканчивая целым рядом так называемых гельминтозов. Шаленство асабліва небяспечная вірусная інфекцыя, якая пашкоджвае галаўны і спінны мозг са смяротным зыходам. У хворага ўзнікае вадабоязь, з'яўляюцца спазмы, за якіх заражаны фактычна не можа зрабіць глыток вады. На сённяшні дзень у Гомелі і рэгіёне выпадкаў заражэння людзей шаленствам ад дзікіх жывёл не зарэгістравана. Ежики являются млекопитающими, поэтому они болеют бешенством. То есть они могут болеть бешенством и быть источником заболевания для людей. Да, на нашей территории области не регистрировались случаи бешенства среди ежиков, но тем не менее опасность все равно они представляют при контакте с населением. Лепшы варыянт для ўсіх – паважаць прыроду і пазбягаць кантакту з дзікімі жывёламі. Калі вы заўважылі вожыка на вуліцы ці дачным участку, лепш назіраць за ім на адлегласці, не трывожыць яго і не спрабаваць браць у руки. У бабушки в деревне очень часто, почти каждый вечер мы наблюдали ежиков. То, что они прям приходили к двери дома. Иногда мы их даже запускали, вот я с детства помню, что запускали домой, но мама и бабушка говорили, что трогать их все равно нельзя. Моя мама принесла домой ежика. Она в голых руках его принесла, просто положила и начала его поить молоком, а он ее укусил за палец. Калі вы выпадкова сутыкнуліся з дзікім жывёлам і ён вас укусіў, неабходна неадкладна звярнуцца па медыцынскую дапамогу. Алеся Гурын, Ганна Кустачова, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Рызыкоўныя паводзіны школьнікаў падчас летніх канікулаў прыносяць непрыемныя сюрпрызы. Адзін з няшчасных выпадкаў адбыўся на тэрыторыі гомельскага палацава-паркавага ансамбля. Зараз усе падрабязнасці здарэння высвятляюцца. Па папярэдняй інфармацыі, навучэнец адной з гомельскіх школ вырашыў спусціцца па схіле ў месцы, якія не прызначаны для гэтага. Як вынік, хлопчык атрымаў траўму нагі і не здолеў завяршыць шлях самастойна. Для перадачы пацярпелага медыкам была выклікана брыгада выратавальнікаў, якая з дапамогай спецыяльных прыстасаванняў зняла хлопчыка са схіла. Хотелось бы обратиться к родителям. В летний каникулярный период очень важно пообщаться со своими детьми, чтобы они выбирали безопасные места для игр. Зараз пацярпелы знаходзіцца ў абласной дзіцячай бальніцы, дзе праходзяць неабходныя абследаванні. Па іх выніках будзе прызначаны курс лячэння.
Агонь – галоўная пагроза. У 8 раёнах вобласці дзейнічае абмежаванне на наведванне лясоў. У оранжевую зону трапілі Светлагорскі, Октябрьскі, Жыткавічскі, Петрыкаўскі, Калінкавіцкі, Мазырскі, Лечыцкі і Ельскі раёны. Пры абмежаванні заходзіць у лес можна для прагулак, збору грыбоў ці ягад. А вось што тычыцца транспартных сродкаў, то ім адназначны чырвоны колер. Таксама забараняецца пры абмежаваннях на тэрыторыі ляснога масіву разводзіць вогнішчы. Для тых, каму закон не пісаны, прыйдзецца паплаціцца рублём. Парушальнікам пагражае штраф да 12 базавых велічынь або 504 рублі. Калі парушэнне стала прычынай сур'ёзнага пажару, была знішчана або пашкоджана частка лесу, штраф можа даходзіць да 30 базавых велічынь або 1260 рублёў. Сітуацыя змяняецца даволі хутка, а таму на сайце Мінлясгаса размешчана інтэрактыўная карта. З яе дапамогай можна ў аператыўным рэжыме адсачыць, у якіх рэгіёнах можна ці забаронена наведваць лясны фонд. І напрыканцы выпуска пра надвор'е. У бліжэйшыя суткі на Гомельшчыне прагназуецца пераменная воблачнасць, магчымы невялікі дождж. Тэмпература паветра ноччу складзе +14, +16, днём +20-22. Вецер паўночна-заходні, моцны, парывамі да 10 метраў за секунду. Увогуле, па афіцыйнай інфармацыі Рэспубліканскага цэнтра гідраметэаралогіі, кантролю радыеактыўнага забруджвання і маніторынгу навакольнага асяроддзя Мінпрыроды, на гэтым тыдні краіна зноў акунецца ў дажджы і парахалоду. А таму парасон патрэбна трымаць на пагатове. Гэты іншыя навіны вы можете знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Ганна Кустачова. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. В Речицком районе произошло смертельное ДТП. На автодороге границы России Гомель-Кобрин водитель «Мерседеса» наехал на пешехода, который находился на проезжей части дороги. В результате он скончался на месте происшествия. К слову, погибший не был обозначен световозвращающими элементами. В поселке Ильич Гомельского района правоохранители задержали нетрезвого мужчину, двигавшегося без мотошлема по тротуару на мопеде. Нарушитель отказывался подчиняться законным требованиям сотрудников, пытался скрыться, а также угрожал собакой. Когда инспекторы взяли ситуацию под контроль, мужчина назвал чужие данные, но обман быстро раскрыли. На сельчанина составлено 5 административных протоколов. В Гомеле задержали группу несовершеннолетних, которые промышляли кражами из уличных игровых автоматов. Они вскрыли более десятка аппаратов около торговых центров и других объектов торговли в Железнодорожном, Советском, Центральном районах и похитили оттуда монеты. Примерно за 1,5 месяца компании удалось разбогатеть более чем на 10 тысяч рублей. В группе было до 6 подростков и 2 ребят, достигших 18 лет. Им может грозить до 4 лет лишения свободы. Нанесенный ущерб был возмещен. Житель железнодорожного района Гомеля неплохо поживился в одном из местных магазинов. Дорогостоящие продукты мужчина маскировал под картошку, обманывая кассовый терминал самообслуживания. За 2 месяца он таким образом сэкономил более 500 рублей. По данному факту возбуждено уголовное дело. В Ветковском районе при сжигании мусора пострадал мужчина. Инцидент произошел в агрогородке Пыхай на территории частного подворья. По неосторожности на сельчанине загорелась одежда. Мужчина самостоятельно потушил одежду при помощи подручных средств и обратился за медицинской помощью. С ожогами он госпитализирован. Уважаемые зрители, будьте внимательны и осторожны при обращении с огнем. Помните, 1 секунда неосторожности может привести к трагедии. При возникновении чрезвычайных ситуаций звоните по номеру 112. Между тем, в Рогачеве по улице Свердлова произошло возгорание в квартире. В результате повреждена кастрюля на газовой плите. Работниками скорой медицинской помощи госпитализирована собственница жилья. Причина пожара – нарушение правил эксплуатации газовых устройств и агрегатов. Пламя ликвидировано населением до прибытия подразделений МЧС. В Гомеле случился пожар по улице Советской, загорелся легковой автомобиль. В результате поврежден моторный отсек и лобовое стекло машины. Вероятная причина возгорания – нарушение правил монтажа электросетей и электрооборудования. В Добружском районе мужчина потерялся в лесном массиве. Пенсионер ушел на поиск грибов. Около 2 часов спасателям потребовалось на поиски. Сотрудники МЧС обнаружили потерявшегося возле деревни Марьино. Он госпитализирован.
В корме котенок застрял в оконном проеме на 3-м этаже 5-этажного жилого дома по улице Октябрьской. Самостоятельно животное выбраться не могло. Как выяснилось, хозяев не было дома. Сотрудники МЧС помогли четвероногому. Котенок не пострадал, в ветеринарной помощи не нуждался. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я Ирина Гладченко. Благодарю за внимание. Футбольный клуб «Гомель» в домашнем матче уступил Дзержинскому «Арсеналу» со счетом 0-2. Хозяева поля смогли удержать оборону только первые 2 минуты. Далее последовал гол от соперников. Второй мяч от «Арсенала» не заставил себя долго ждать. Спустя 20 секунд мяч вновь оказался в воротах «Гомеля». Счет по итогу игры 2-0 в пользу Дзержинска. Белорусская теннисистка Александра Соснович пробилась в основную сетку турнира категории ВТА 250 в британском Ноттингеме с призовым фондом $275 тысяч. В стартовом матче основного этапа соперницей Александры Соснович будет китайская теннисистка Лин Чжу. Также первая ракетка планеты белорусская Арина Соболенко на этой неделе примет участие в турнире ВТА 500 в Берлине с призовым фондом $1 миллион. Соболенко стартует со 2-го раунда, где встретится с победительницей матча 1/16 финала между американской теннисисткой Софией Кеннин и Ребеккой Масаровой из Швейцарии. В столице Северной Македонии, Скопье, завершилось первенство Европы по борьбе среди атлетов до 17 лет с участием белорусских спортсменов. Итоговый результат нашей делегации составил 5 наград. Победу на чемпионате Европы Ю-17 в категории до 57 килограммов одержала Полина Брагинец. Бронзовыми призерами стали Нурана Асадли, Варвара Алисеенко, Анастасия Команова и Наби Исмаил. Нашу команду на континентальном форуме представляли 28 юных атлетов. В Санкт-Петербурге завершилась 3-я многодневная велогонка «Золото Ладоги» с участием спортсменов из 7 стран. После 4 заездов общий зачет возглавлял наш Сергей Шевченко. Но представитель велосипедного клуба «Минск» лишился лидерства из-за падения на 5-м этапе. Перед заключительной гонкой белорус шел в генеральной квалификации 2-м, уступая Артемию Хомякову из Москвы 4 секунды. Опередить россиянина Шевченко не удалось. В итоге 2-е место. В чемпионате Беларуси по хоккею на траве среди женских команд сезона 2024-25 определились оба финалиста. Золотые медали национального первенства оспорят хоккейный клуб «Минск» и Виктория из Смолевичей. Столичный коллектив занял 1-е место в регулярном чемпионате, а полуфинале в 3 матчах прошел Гродненский «Ритм». Виктория финишировала в гладком сезоне 2-й, уступив минчанкам 3 очка. На стадии 1/2 финала представительницы Смолевичей также со счетом 2-1 в серии одолели текстильщик из Барановичей. Белоруска Анна Максимова стала победительницей этапа Кубка Азии по триатлону 2025 года, который прошел в казахстанском Бурабае. В заплыве на 1,5 километра Максимова стала 8-й, а в велогонке на 40 километров и забеге на 10 километров показала лучшие результаты и в итоге финишировала 1-й, опередив ближайших соперниц более чем на минуту. Наши Алина Синевич и Софья Кривецкая заняли 7-е и 9-е места соответственно. В мужском турнире белорус Никита Котенев расположился на 12-й строчке среди 38 спортсменов.